У новы год з новымі павялічанымі жыроўкамі. 1 студзеня набыў моц указ Александра Лукашэнкі аб новых тарыфах на цяпло, газ, электрычнасць ды і іншыя камунальныя паслугі. Улады кажуць, што нават здаражэлыя жыроўкі ёсць падарункам для насельніцтва, бо беларусы ўсцяж не цалкам аплачваюць сабекошт камунальных паслугаў. Паводле актуальных жыровак усяго толькі 80%. Але ці так гэта на самай справе? І з чаго уласна складаецца гэты самы сабекошт? Наколькі эфектыўна працуе айчынная жыллёва-камунальная гаспадарка? Як улады змагаюцца са злоўжываннямі там, а на якія схемы наадварот заплюшчваюць вочы? І якая доля нашых з вамі камунальных плацяжоў сыходзіць у кішэні карупцыянераў? Вы глядзіце перадачу «Давайте разбираться». З вами Станіслав Вашкевіч. Сёння ў нашым выданні. Коммуналка дорожее, растут прибытки коррупционеров. И брали такого посредника, с которым заранее договорились, да, поделили денежки. Як распиливается бюджет на модернизацию ЖКГ? Показальные процессы. Якія вынікі далі шматгадовыя высілкі праваахоўнікаў па ачышчэнні камунальнай гаспадаркі ад карупцыі? Чаму сілавікі не могуць справіцца з карупцыяй? Напрыканцы восені летась камітэт дзяржкантролю завяршыў маштабную праверку эфектыўнасці камунальнай гаспадаркі Магілёўскай вобласці і пераключыўся на Менскую. Але ані сілавікі, ані камунальнікі не ведалі, што адначасова каманда «Давайте разбираться» праводзіць уласную праверку і тых, і других. Мы рассудзілі, што там, дзе зараз праходзіць дзяржаўная праверка, усе будуць вельмі насцярожаныя. Камунальнікі будуць хаваць канцы ў ваду, сілавікі будуць паказваць надзвычайнае ірвенне. Таму мы вырашылі правесці нашае расследаванне там, дзе яго ніхто пакуль не чакаў, а менавіта на супрацьлеглым канцы краіны на Берасцейшчыне. Праектам кіравала наш журналіст-расследавальнік Вольга Ратмірова. Што ёй удалося накапаць, мы зараз і даведаемся. Вось, Воля, у камітэту дзяржкантролю для расследавання ёсць пасведчанні, пісталеты, праслухоўванні, доступ да дакументаў. А што было ў вас? Як вы праводзілі ваша расследаванне? Ведаеш, мы пачалі з вывучэння закупаў у камунальнай гаспадарцы праз спецыялізаваны дзяржаўны сайт iStrade. І там дастаткова інфармацыі, каб правесці расследаванне? Насамрэч, інфармацыі мізер. Можна атрымаць толькі прыблізнае ўяўленне, так мовіць, чым дыхае камунальная гаспадарка, што яна закупляе і на якія сумы. А што яшчэ трэба? Чаго не хапае? Не хапае канкрэтыкі, таму што нават у той самай Расіі з яе велізарным узроўнем карупцыі дзяржаўныя закупы можна адсачыць на ўсіх этапах. Тое, што тычыцца тэрмінаў пастаўкі, тое, што тычыцца канчатковага кошту, дадатковых пагадненняў. У нас мы бачым толькі выніку першапачатковых конкурсаў, што адбываецца далей, мы не ведаем. Добра, так калі інфармацыя такая няпоўная, што ж там увогуле можна накапаць? Слухай, на сайце дзяржзакупаў мы толькі шукалі чырвоныя сцяжкі, так званыя падазроныя з'явы. Напрыклад, калі абвяшчалі тэндар, потым яго скасоўвалі, а новага не праводзілі. І гэта сапраўды дзіўна, тым больш, калі справа тычыцца вялікіх сумаў. Няўжо камунальнікі праходзілі ўсе інстанцыі, выбівалі сабе фінансаванне, а потым усё кідалі і адступалі. Ну і што вы тады рабілі, калі знаходзілі такія чырвоныя сцяжкі? Тады мы рабілі выведку, апытвалі людзей, якія маглі мець дачыненне да закупаў, дастаўцаў, вытворцаў, выязджалі на месца і потым, сабраўшы ўсе гэтыя кавалкі, абрыўкі інфармацыі, рабілі выснову, ці адбыўся ж адменены закуп. І што выяўлялася, адбыўся закуп? Як правіла, закуп усё ж такі адбываўся, але ўжо цераз падпольную працэдуру закупаў з адной крыніцы. Але спярша акрэслім фон, на якім адбывалася нашае расследаванне. Зараз жыллёва-камунальная гаспадарка жыве ва ўмовах пастаяннага ціску перайсці на 100% самаакупальнасць. Урад паставіў задачу, каб да 2026 году ЖКГ працавала цалкам за кошт сабраных камунальных плацяжоў, без дадатковых трансфертаў з бюджэту. На сённяшні дзень у менскіх жыроўках пішуць, што насельніцтва пакрывае толькі каля 80% спажываных паслугаў. Постепенно стрелка, как на спидометре, она переходит на затраты собственника. Но все больше и больше ложатся на наши плечи. Эти деньги уходят из нашего кармана. Дзяржава спрабуе выводзіць ЖКГ на самаакупальнасць не толькі за кошт большых пабораў з насельніцтва, але і за кошт памяншэння выдаткаў. Государство в этом плане постоянно работает. Мы знаем, что характеристики вновь вводимых объектов постоянно ужесточаются.
На данный момент ведется работа на предмет того, чтобы те панельное домостроение, которое возвышалось, оно потребляло меньше. Нягледзячы на скарачэнне субсідый спажыўцам жыллёва-камунальных паслугаў, пакуль што бюджэтныя субсідыі ЖКХ павялічваюцца, прычым рэзка. На 2020 год Міністэрства ЖКХ атрымае з бюджэту ў 8 разоў больш грошай, чым сёлета, а менавіта 567 мільёнаў рублёў. Гэтыя грошы плануецца пусціць на інвестыцыі ў эфектыўнасць, патраціцца цяпер, каб знізіць выдаткі надалей. Частка субсідый пойдзе на новыя ліфты, капрамонты і добраўпарадкаванне, але, бадай, найважнейшы акцэнт у гэтай мадэрнізацыі – энергоэффективность. Из условного топлива, которое государство, Республика Беларусь приобретает, в цифрах называть не буду, боюсь ошибиться, но 80% этого условного топлива идет как раз на сферу ЖКХ. Зменшыць залежнасць ад імпартаваных рэсурсаў Менску дапаможа Сусветны банк. Ён збіраецца выдзеліць Беларусі каля 100 мільёнаў долараў на цеплавую мадэрнізацыю. Мяркуецца, што затраты паліва для вытворчасці цяпла ды электрычнасці пасля праведзеных работ павінны зменшыцца на 40%, што паспрыяе зніжэнню тарыфаў на гэтыя паслугі для насельніцтва. Але толькі пры ўмове, што гэтыя грошы сапраўды пойдуць на справу, а не ў кішэні карупцыянерам. Вопросы, связанные с коррупционной составляющей, рано или поздно, они всегда будут, потому что это такое системное явление, как и чиновник, оно всегда будет присутствовать. Гучныя крымінальныя справы супраць камунальнікаў ўрываюцца ў беларускую інфармацыйную прастору кожны год. Летась 6 і 10 гадоў калоніі за хабарніцтва атрымалі адпаведна былыя кіраўнікі Маскоўскага і Фрунзенскага ЖКХ. Паза летась сярод іншых на лаве падсудных апынуўся знаны апякун маладых прадпрымальнікаў бізнесовец Александр Кнырович. У 2017 годзе МУС паведамляў, што завёў ажно паўсотні крымінальных спраў у галіне ЖКХ. Але якія вынікі далі шматгадовыя высілкі праваахоўнікаў па ачышчэнні камунальнай гаспадаркі ад карупцыі? Каб выявіць гэта, мы вырашылі праверыць ЖКХ Верасцейскай вобласці. Шукаць давялося нядоўга. Нашу увагу прыцягнуў шэраг закупаў, праведзеных у горадзе Ганцавічы, райцэнтры на мяжы Берасцейскай вобласці з Менскай. Першы адбыўся ў 2016 годзе у кацельнай Ганцавіцкай ЖКХ, якая забяспечвае 13-тысячны горад цяплом ды гарачай вадой, надышоў час рамантаваць адзін з катлоў. Сам капрамонт каштаваў параўнаўча нямнога, менш за 10 тысяч рублёў. Але ганцавіцкія камунальнікі вырашылі правесці яшчэ і мадэрнізацыю, памяняць у катле ваданагравальныя трубы на такія ж, але шырэйшага дыяметру, каб яны маглі прапускаць і награваць большую колькасць вады. Камплект гэтых труб, у якіх награваецца вада, на жаргоне энергетыкаў называецца канвектыўны пучок. Замена гэтага пучка раздзьмула выдаткі ў дзесяткі разоў да 200 з лішнім тысяч рублёў. Пераважную большасць з іх каштавалі матэрыялы, то бок, уласна, новыя трубы. Пры такой суме эканомія нават на 5-10% захоўвае для бюджэту дзесяткі тысяч рублёў. Таму камунальнікі выставілі гэтую работу на тэндэр, каб прэтэндэнты на падрад, гандлюючыся паміж сабой, апусцілі цану да мінімуму. Гэтага, аднак, не адбылося. Конкурсная камісія скасавала адкрыты тэндэр і правяла закуп у аднаго з канкурсантаў – фірмы «Квадраэнерга», якой работа дасталася практычна паводле стартавай цаны. Наколькі ж аптымальнымі аказаліся выдаткі? Каб выявіць гэта, мы замітавалі ўласны тэндэр на закуп аналагічнага пучка трубу. Атрымаўшы альтэрнатыўныя прапановы ад знаных расійскіх вытворцаў з улікам дастаўкі, мы выявілі, што ў параўнанні з адной з іх ганцавіцкія камунальнікі пераплацілі за пучок у 1,5 разу, а ў параўнанні з другой больш, чым на траціну. Чаму ж яны не дапусцілі гандлявання на паніжэнне, якое магло зэканоміць мясцоваму бюджэту да 70 тысяч рублёў? Выявілася, што з 3 канкурсантаў, якія падаліся на тэндэр, 2 адсеялі з-за таго, што ў іх не было будаўнічага атэстату другой катэгорыі. Наколькі апраўданым было патрабаванне будаўнічага атэстату на работу, якая аніякага будаўніцтва не прадугледжвала, а толькі замену запчастак катла? З гэтым пытаннем мы накіраваліся ў Белбудцэнтр, акурат тут выдаюць будаўнічыя атэстаты.
Там нам адказалі, што фармальна мадэрнізацыя кацельнай прадугледжвае будаўнічы атэстат менавіта другой катэгорыі. Але толькі ў выпадку, калі працы закранаюць нясучыя сцены самой кацельнай. У нашым жа выпадку, калі гаворка вялася толькі пра замену запчастак, наяўнасць згаданага дакументу не ёсць, на іх думку, абавязковай. Строительные работы не будет, никакие основания не будет подготавливать. А такого не будет, в принципе, вам ничего не надо. Вызначае клас будаўнічай арганізацыі фірма, якая робіць праект мадэрнізацыі ці рамонту. Гэта пацвярджае ведамства, называнае галоўбудэкспертыза. Вялікае ж было наше здзіўленне, калі мы выявілі, што ў Ганцавічах праект рамонту і крытэрыі для падрадчыкаў акрэслівала кампанія «Квадраэнерга». Той самы падрадчык, які адзін і падыходзіў пад свае ўласныя крытэры. Прычым, адсеяўшы астатніх канкурсантаў рамонтнікаў на падставе таго, што гэта будаўнічая работа, «Квадраэнерга», атрымаўшы падрад, не стала працягваць да праекту дзяржбудэкспертызу, перакваліфікаваўшы работу назад у рамонтную. Основной целью совершения, скажем так, коррупционных правонарушений является как раз-таки ограничение участия в процедурах закупок, скажем так, неугодных участников, да? То есть чтобы выигрывали те, с кем была какая-то заранее достигнута договоренность, незаконная, как правило. Как ограничивали участие неугодных лиц. Придумывали для них требования, которым соответствовала только одна организация, например. Да? Вот. И таким образом отсекали всех неугодных. Вот, и брали такого посредника, с которым заранее договорились, да, поделили денежки и так далее. У выніку тэндэр у Ганцавічах не адбыўся, а камісія раіць правесці яшчэ адзін конкурс. Аднак насуперак парадзе адбываецца закуп з адной крыніцы. Права выконваць працы атрымоўвае тая самая «Квадраэнерга». Если комиссия рекомендовала провести повторную процедуру закупки, наверное, у нее были на это основания. Госзакупки требует 2 раза, в обязательном порядке 2 раза провести конкурентную процедуру закупки, конкурс, например, и только если она 2 раза не состоялась, после этого заказчик вправе перейти к закупке из одного источника. Если же он просто после первой процедуры закупки конкурентной перешел к закупке из одного источника, то это неправомерное проведение закупки из одного источника. Такая закупка должна быть вообще-то признана недействительной, и, соответственно, должны быть применены санкции и последствия, как нарушение порядка проведения государственных закупок. Вішанкай на торце. Паводле работнікаў Ганцавіцкага ЖКГ, з якімі нам удалося паразмаўляць, уся працэдура мадэрнізацыі на 100 з лішнім тысяч долараў была, магчыма, непатрэбная, а праведзеная толькі для таго, каб асвоіць грошы, выдзеленыя з бюджэту. Мы на максимальной мощности работали. У нас было в этом котле, который ближе к нам стоит, увеличение диаметра 28, ну, наверное, 32. Просто был проект модернизации, чтобы выделили денег. У 2018-м Ганцавічы ізноў ладзяць тэндэр на капрамонт аналагічнага катла. Гэтым разам на 250 мільярда рублёў. Зноў мяняюць канвектыўны пучок труб. Зноў купляюць яго ў «Квадраэнерга» па цане, якая ў 1,5 разу перавышае канкурэнтныя. Мы былі падумалі, што гэта нейкія звышякасныя трубы з адмысловага аплаву металаў. Але адмыслоўцы нас разупэўнілі. Для этих котлов применяются гладкие трубы, бесшовные, цельнотянутые, ну, так называемые котельные трубы. Обычно сталь 20. Навошта ганцавіцкія камунальнікі падганялі тэндеры пад дастаўцаў, якія пастаўляюць сваю прадукцыю даражэй на дзесяткі тысяч долараў за раз у параўнанні з трубамі аналагічнай якасці. Пра гэта мы спыталіся галоўнага інжынера ЖКГ Ганцавічаў Васіля Жалезнага. Не снимайте, выключите. За 180 тысяч рублей вы купили конвективный пучок. Это неправда? Закупки все проводятся не от нашего хотения, а проводятся через определенную процедуру, выставляется на торговую площадку молодой человек. Вы выставили его на iStrade, и, значит, у 2016 году все компании, апрача «Квадраэнерги», были отсеяны на подставе того, ну, мы же глядели, это iStrade, были отсеяны на подставе того, что у их не было аттестату будаўнічага другой категории. Але ж там это ж были не будаўнічыя работы, правильно? Это ж был только ремонт. Хоть и с расширением диаметра этого пучка, але тем не меньше это только ремонт.
А на какой подставе вы выставляли такое потребование, что повинно быть... Кто вы такие, скажите? Что вы от нас хотите? Хочу тлумачення, ви потлумачили. Чим настільки ліпше був той пучок, що ви переплатили за його 50 тисяч бюджетних рублів? Хто переплатив? Ганцевичская ЖКХ. Кто вам сказал такое? Ну, я же вам кажу только что. За 180 тысяч вы купили пучок, так, а он коштовал, его можно было купить и за 117 тысяч. Комментарии не буду давать. Сейчас, смотрите, вызову правоохранительные органы. З питанням аб завышаных коштах мы звярнуліся і да генеральнага дырэктара Квадраэнерга Яўгена Калошы. Той сказаў, што ў ад'ездзе, але дасць інтэрв'ю па вяртанні. Алло. Да, Евгений, добрый день, это Станислав Ивашкевич, телеканал Белсат. Еще не приехал, извините. А если не приехали? Мы заехалі да яго на офіс і выявілі, што насамрэч ён не ў ад'ездзе, а на сваім працоўным месцы. Даваць каментар ён пры нашым прыездзе перадумаў, схаваўся ў адным з кабінетаў. Дарэчы, Квадраэнерга ўжо не першы раз сустракаецца ў нашых расследаваннях. Мінулы раз мы наткнуліся на гэтую кампанію ў Бабруйску, калі вывучалі мадэрнізацыю дрэваапрацоўкі на прыкладзе тамтэйшага фандаку. Там праводзіўся тэндэр на закуп катла для ацяплення дрэваапрацоўчых цэхаў. Тэндэр быў падагнаны пад адну канкрэтную мадэль катла – гомельскага заводу «Камконт». Пасярэднікам выступала кампанія «Квадраэнерга», якая паставіла кацёл на $250 000 даражэй, чым яго можна было набыць у завода-вытворцы і даражэй, чым канкурэнтныя прапановы. Как и представители госконтроля говорили, существуют обоснованные посредники, а существуют, скажем так, посредники, которые, подставные, можно так сказать, да? То есть как раз, когда совершаются коррупционные правонарушения, то действуют в большинстве случаев подставные посредники, через которых действительно пропускают товары, да, которые завышают цены. Усе таннейшыя прапановы конкурсная камісія фандаку адсеяла, пакінуўшы толькі Квадраэнерга і яшчэ адну фірму «Унігазбел». Мы замовілі выпіску аб уласніках гэтых дзвюх кампаній у дзяржаўным рэгістры юрыдычных асобаў. Выявілася, што ў кожнай з гэтых дзвюх фірмаў ёсць уласніцы з прозвішчам Смаленская, што праўда, з рознымі імёнамі і імёнамі па бацьку. У Квадраэнерга Ганна Васильевна Смаленская, ва Унігазбеле Інна Валер'евна. Мы знайшлі гэтых дзвюх жанчын у сацыяльных сетках. У аднакласніках Ганна Смаленская піша, што Інна Смаленская яе мама. Адметна, што канкурэнты з больш таннымі прапановамі спрабавалі скардзіцца на дыскрымінацыйны тэндэр, які выліўся ў падвойнае завышэнне кошту мадэрнізацыі кацельнай на прадпрыемстве. У прыватнасці інфармацыя паступала ў Беллесбумпрам і Банк развіцця, які на той момант узяў на сябе шэфства над дрэваапрацоўкай і фінансаваў інвестыцыі, у рамках якіх закупаўся названы кацёл. У банку скаргу разглядала Тацяна Сасноўская, намесніца тагачаснага старшыні банка, а цяпер прэм'ер-міністра Сергея Румаса. Але чыноўніца вырашыла замяць справу, спусціўшы скаргу назад на фандак. То бок падаравала прыватнай кампаніі Квадраэнерга прынамсі $250 000, павесіўшы гэтыя сродкі доўгам на дзяржаўнае прадпрыемства. Мы не сцвярджаем, што гэта рабілася за хабар, але адмыслоўцы бачаць у гэтай схеме тыповыя прыкметы карупцыі. Итак, что мы высветлили по выніках нашага досведу? Сабекошт жыллёва-камунальных паслугаў можа быць істотна завышаны дзякуючы зманіпуляваным тэндэрам на карысць загадзя выбраных падрадчыкаў з высокімі коштамі. Даражэйшыя закупы патэнцыйна азначаюць большыя адкаты для тых, хто распараджаецца бюджэтнымі грашыма. Мы не маем доказаў таго, што фігуранты нашага расследавання падтасоўвалі таргі дзеля адкату і што факт хабарніцтва меў месца. Але іншай пераканаўчай логікі ў іх дзеяннях выявіць не ўдалося. Калі б улады, па прыкладзе нашых суседзяў, выкладалі на сайце дзяржзакупа ў інтэрнэце увесь працэс закупу, кантракты, аб'ёмы работ, канчатковыя сумы, заплачаныя падрадчыкам, а не толькі стартавую суму, з якой перамог канкурсант, то за сумленнасцю працэдуры сачылі б усе СМІ, а не толькі спецыялізаваныя расследавальніцкія каманды, як нашая.
Працэс бы адсочвалі таксама канкурэнты пераможцаў, недзяржаўныя арганізацыі і звычайныя зацікаўленыя грамадзяне. Бо ў сілавікоў, якія зараз адзіныя маюць доступ да пералічаных дакументаў, рэсурсаў і экспертызы хапае адно толькі на кропкавыя паказальныя працэсы. Асноўная ж маса парушэнняў застаецца для іх неабдымнай. Каб не пропустить новые расследования и доследы телеканалу Белсат, не забывайте подписываться на наш YouTube-канал и долучайтесь до нашей группы в социальных сетках. С вами была Вольга Ратмирова и Станислав Вашкевич. До встречи праз 2 тижні у программе «Давайте разбираться».